Паведамленне аб з'яўленні расколіны ў адной, а потым і ў другой з чатырох жалезабетонных апор моста выявілі работнікі адкрытага акцыянернага таварыства «Спецмостбуд». З 4 красавіка яны вялі тут планавы рамонт, арганізавалі рух па адным баку маставой канструкцыі, потым прыступілі да разборкі маставога палатна. В ходе, получается, разборки мостового полотна выявлены были дефекты на третьей, второй опоре. Ввиду этих дефектов и возможных неблагоприятных, так скажем, условий было принято решение о полном закрытии движения на путепроводе и под путепроводом. Па словах спецыялістаў прадпрыемства «Спецмостбуд», апошні рамонт на аб'екце выконваўся ў 2002 годзе. Рэгулярна замянялася дарожнае палатно. Што стала прычынай парушэння апорных канструкцый, яшчэ належыць высветліць, а пакуль існуюць версіі. По этим опорам видно, что они стоят расположены как весы. То есть если в одну, как говорится, вам руку положить больше веса, у вас, получается, пойдет переклон. И, соответственно, здесь этой опоры пошла нагрузка на одно направление, что, возможно, вызвало появление этих дефектных трещин. Адразу ж было прынята рашэнне аб будаванні часовых апор для падстрахоўкі моста. Рух па чыгуначнай лініі узнавілі. Аўтамабільны транспарт сёння рухаецца згодна са схемай аб'езду. Будаўнікі чакаюць канкрэтнага рашэння спецыялістаў аб дальнейшым лёсе моста. По результатам комиссии работало два института научно-исследовательские, которые делали здесь замеры. Сейчас они уехали, будут делать расчеты и конкретно принимать решения, что в отношении дальше этого моста будут делать. Или замена части элементов, или же просто их восстановление, усиление части. То есть будет какое-то выработано конструкторское решение, и, соответственно, будет уже изменен проект, и согласно этого проекта будет дальше производиться работа. Сёння прадстаўнікі «Спецмостбуда» працуюць на аб'екце ў штатным рэжыме. Рэспубліканскае унітарнае прадпрыемства «Брэст-Аўтадор» плануе ўвесці яго пасля рамонту ў лістападзе гэтага года. Марыя Кобец, Ірына Карольченко, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».